Практика показывает, что многим жыхарам прыемней сацыялізм жэсаў, чым рынкавыя адносіны з таварыствам уласнікаў. Дзяржкантроль фіксуе павелічэнне скаргаў на камунальнікаў. Што адбываецца, калі ў асобным такім таварыстве вярхі не могуць, а нізы не хочуць? Прыклад ад нашых корэспандэнтаў. Закрыто, хотя рабочий день до 20:00. И уже вот в течение, я так понимаю, 2 недель у нас офис не работает. За 10 хвілін до прыезду здымачнай групы гэтыя дзверы яшчэ былі апячатаны, бо новы кіраўнік таварыства, як той самы Шарыкаў, не з'яўляецца на работе. Вядома ж, не працуюць і астатнія. Администрация что-нибудь делает вообще? Нет, администрация принимает решения непонятные для собственников в пользу только нового избранного председателя, которого мы никогда не видели почти на рабочем месте, который туда просто не приходит. Действия этого человека повлекли сразу за собой нарушение трудового законодательства в отношении всех сотрудников товарищества. Опечатана была бухгалтерия, нет доступа сотрудникам на рабочие места. У гэтых дамах нават ацяпленне не здолелі своечасова ўключыць. Магчыма, гэта і супадзенне, але з'явілася оно акурат пасля прыезда здымачнай групы. А з усімі праблемамі 10-е таварыства разбіраецца ўжо 12 гадоў. Старшыню тут мяняюць як пяльчаткі. Усе папярэднікі былі зняты з пасады за растрату сродкаў аб'яднання і невыкананне сваіх абавязкаў. Проблема не в том, что они написали, а проблема в том, что они, не пройдя, не решив проблему внутри себя, пытаются сразу бросаться за помощью комитета госконтроля, чтобы он рассматривал эти обращения. Але ж хацелі як лепей эканоміць электраэнергію, уцяпляць пад'езды і устанавіць энергазберагальныя лямпачкі, навесці парадак у пад'ездах і ліфтах, стаць самастойнымі і не залежыць ад жэсаў. Важно все, и жильцы в первую очередь. Жильцы, какие жильцы живут, как они хотят и как они заинтересованы в том, чтобы товарищество шло вперед, чтобы жизнь стала комфортной в этом товариществе. Также работники, которые работают в этом товариществе. Ну и, естественно, роль председателя. У ідэале, як у таварыстве на вуліцы Васняцова. Тэрыторыя ўласнікаў абазначана заборам. Уезд толькі па пропусках. Усе жыхары знаходзяцца пад наглядам відэакамер. Для кожнай кватэры машына месца на ўласнай стаянцы. Свая дзіцячая пляцоўка. Каб усё гэта зрабіць, недастаткова знайсці толькі добрага старшыню таварыства. Але ведаць і адстойваць свае правы, каб зноў не вярнуцца ў ЖЭС. Если же, конечно же, останутся те факты, выплывут они, что жители каких-то определенных домов, там большинством голосов, изъявят желание остаться в товариществе, быть на самообслуживании, то, конечно же, мы против не будем. Конечно же, мы заинтересованы, чтобы товарищество осталось. Пакуль жа па рашэнні Вярхоўнага суда 8 дамоў 10-га таварыства, дзверы якога зачынены для ўласнікаў, пераведзены на тэхнічнае абслугоўванне ў ЖЭС. Ірына Жываева, Наталья Кезік, Віктор Барысаў, Першы канал.